Прывітанне, як і заўсёды, жыццё бота у цябе. Як і заўсёды. Адзінота. Я заўсёды была не таварыскай. Я не давярала старым і дарослым. Не паважаю іх, а проста яны мне непрыемны. Акрамя Веры. Яна была сяброўкай маёй бабулі. Вера не такая, як астатнія дарослыя. Яна мне дапамагае жыць. Бо я даволі не самастойная з-за некаторых абставін у маім жыцці. Я студэнтка. Вучоба цяжкая, але зараз мяне турбуе не гэта, а мая адзінота. Калі толькі паступіла, думала, што ва ўніверы знайду сяброў. Але не. Аказалася, што я разучылася весці размовы з дамашнімі. Я практыкуюся ва ў гэтым, але пакуль выходзіць дрэнна. Цырульніца гэтая начакрыжыла мне нешта. Я як куст выглядала. Я ёй кажу: верніце грошы, а яна мне: што? Мы з ёй разлаяліся, але накшталт паклікала ўладальніцу салона. Зараз я раскажу. Ды вось выходзіць да мяне здаровы мужик з барадой. Ведаеце якой? Ружовай. Ну дык што, Ірма? Мае знаёмыя цырульнікі. Ну ладно. Зато я навучылася не баяцца пытацца ў ўсіх дамашнія заданні. Прывітанне. Можна спытаць, што задалі па эканоміке? Да, конечно. Слухай, параграф 32. Питання 18 на сторонке 302. Учула? Ага. Чаму так безнадзейна? Человеческую. Лапки отросли и убежал куда-то. Они смешные такие.